На сцэне купалаўскага тэатру гіраскутары, куб з галаграфічным пакрыццём, медыяграфіка. Расійскі рэжысёр Андрэй Прыкатенка стварыў нечаканую інсцэнізацыю п'есы Уільяма Шекспіра. 98-й сезон купалаўскага тэатру завершыўся перад паказам спектаклю «Сон у купальскую ноч». Новасібірскі рэжысёр разам з беларускімі артыстамі на аснове шекспіраўскай п'есы зрабілі эстрадна-карнавальны коктейль. У цэнтры сюжэту дзве закаханыя пары, пачуцці якіх вышэйшыя сілы заблытваюць з дапамогай чароўнага зелля. Павел Харланчук таленавіта імправізаваў і рабіў селфі з гледачамі. Міхаіл Зуй чытаў фанемны рэп, Юлія Шпілеўская ў вобразе эльфійскай каралеўны кружляла на гіраскутары па сцэне. Шекспір у купалаўскім атрымаўся насычаны тэхнічнымі гэджэтамі. І Wi-Fi, і там Air всякие, там Play. Як гэта будзе, калі глядач прыйдзе са сваімі тэлефонамі і са сваімі хвалямі мабільнымі, як гэта будзе працаваць, таксама невядома. Мастацка-тэхнічнае вырашэнне спектаклю не прывязвае дзею ані да якага канкрэтнага месца і часу. Інсцэнізацыя разгортваецца ва ўмоўным свеце. Место действия написано Афины, но это очень условная история. Вот, поэтому были... В любом случае художник, автор может волен трактовать текст п'есы как ему угодно. Андрэй Прыкатенка адзначыў гукавую прыгажосць, мілагучнасць перакладу Алеся Разанова. Рэжысёр не разумее беларускай мовы, але гэта не стала перашкодай падчас працы з акторамі. Вот мое взаимодействие с белорусскими артистами мне напоминает такую немножечко четвертую стену, когда я не понимаю, о чем они говорят, но я должен понимать, что между ними происходит. Ці ўдаўся мастацкі эксперымент, меркаваць яшчэ рана. Рэжысёр нагадаў гледачам, перад паказ гэта адкрытая рэпетыцыя. Акторам патрэбны час, каб зжыцца са сваімі персанажамі. Трапіць на прэм'еру ў купалаўскі дыскласці ўласнае меркаванне аб спектаклі мінчукі змогуць 7 верасня. Андрюй Стекінданк, Белсад. Тым часам сёння адзначае 60-гадовы юбілей народны артыст Беларусі, актор купалаўскага тэатру Віктар Манаеў. Народжаны ў Менску, Віктар Манаеў з дзяцінства марыў стаць акторам, але на акторскае аддзяленне не паступіў. Па адукацыі ён актор лялечнага тэатру. Аднак з 1980-га працуе ў Купалаўскім, стаўшы сапраўднай аздобай галоўнай сцэны краіны. Ужо ў 1985-м актор стаў самым маладым лаўрэатам дзяржаўнай прэміі СССР за ролю дзьмухаўца ў радавых Дударова. У 1992-м атрымаў дзяржаўную прэмію Беларусі за бліскучую ролю Мікіты Зносака ў тутэйшых. Шмат гадоў працаваў у пары са Стэфаніяй Станютай у тонкім кранальным спектаклі «Гаральд і Мод», які стаўся для тэатру легендай. Яшчэ адную нацыянальную дзяржаўную прэмію Віктар Сергеевіч атрымаў у 2013 годзе за незабыўнага Кручкова ў пастаноўцы «Пінская шляхта», а ў 2011-м Манаеў стаў народным артыстам Беларусі. Ад пачатку траўня і амаль да канца чэрвеня на краўдфандынгавай платформе «Талака» вёўся збор сродкаў на бюст пісьменніка Алеся Адамовіча. Людзі адгукнуліся. Сабраных на сёння грошай хапае на аплату працы скульптара, выраб пастаменту ды адліўку помніка з бронзы. Яскравы публіцыст Адамовіч уздымаў самыя вострыя сацыяльныя, грамадскія і палітычныя пытанні. Шмат у чым менавіта дзякуючы яму беларусы і свет даведаліся праўду пра чарнобыльскую катастрофу ды яе наступствы. Тым не менш, актывісты адзначаюць і пэўныя непаразуменні, калі не сказаць няўдзячнасць з боку нашчадкаў. Ёсць там нейкія праблемы сярод грамадства, бо некаторыя не ведаюць, хто такі Адамовіч, бо кажучы там, ён то, што ён пісаў па-руску, значыць, ён не наш. То есть такое моўнае пытанне. Помнік мае з'явіцца ў глушы, дзе Адамовіч дарастаў і дзе па ўласным жаданні быў пахаваны ў студзені 1994-га. У падтрымку кампаніі па ўсталяванні ў глушы помніка дачка пісьменніка Наталля Адамовіч разам з рупліўцамі зладзіла творчую сустрэчу ў Бабруйску. Наталля Александраўна пачала займацца архівамі славутага бацькі пасля ягонай смерці. На спатканні яна распавяла пра спадара Алеся, паказала фотаздымкі сямейнага архіву, ды прызналася, што часта чула ад людзей шкадаванне, што Алесь Адамовіч так рана сышоў. Так вот казаць, такую ацэнку даваць, но мне прыемна слухаць, што кажуць, што вот іншыя людзі пра гэта даюць такую ацэнку. Адкрыццё помніка плануецца прымеркаваць да дня народзінаў пісьменніка 3 верасня ці да 25-й гадавіны ягонай смерці 26 студзеня 2019 года. Бюст будзе усталяваны ў глушы каля будынку аптэкі, дзе працавала маці Адамовіча і дзе мусіць паўстаць музей літаратара. Папярэдні макет вырабіў скульптар Уладзімір Мелехаў. Цяпер над помнікам працуюць скульптары Генік Лойка ды Яўген Білей. Алесь Адамовіч аўтар кніг «Вайна пад стрэхамі», «Хатынская аповесць», «Блакадная кніга», «Я з вогненнай вёскі», сцэнару да фільма «Ідзі і глядзі» ды шматлікіх іншых твораў.
Ни много ни мало, а 26 тысяч гадоў таму у Юравічах на рацэ Прыпяць месцілася стаянка першабытнага чалавека. І з таго часу чалавек Палессе полюбіў. У 10-м першай палове 11-га стагоддзя ў Юравічах жвава функцыянаваў старажытны горад, даследаванні якога займаюцца цяпер гісторыкі і археолагі. Па меры гарадзішча ставяць таямнічы забыты горад на другое месца пасля тагачаснага сталічнага Полацку. А даследчык Олег Іоў, які 14 год кіруе раскопкамі ў Юравічах, лічыць, што менавіта тут ляжаў старажытны Тураў, цэнтр Туровского княства. Навукоўцы и волонтеры распачали надоечы черговую археологическую экспедицию. Вскрыли пока первый пласт, но уже находки есть. Кроме керамики, это нож, шило железное и черенок от ножа. Ну, надеюсь, что глубже, конечно, будет больше находок, ямы, объекты. Старажытны мегаполіс існаваў тут да пачатку 11-га стагоддзя, калі горад Святаполка Акаяннага быў спалены, а ягоныя жыхары сагнаныя князем Ярославам Мудрым. Трагічныя падзеі сталі прычынай занядбання гораду і пераносу адміністратыўнага цэнтру ў новае месца вышэй па Прыпяці, там, дзе і знаходзіцца сённяшні Тураў, лічыць гісторык і археолог Олег Іоў. Ольга Гордейчик, новины культуры.